Вітаю, мае сябры! Сёння падаўжаем чытанне казачнай гісторыі пра блакітную ружу і скарб волаткі. Мінулы раз мы прачыталі пра тое, што дзяўчынка змагла зняць цяжкае ланцуг з шыі волаткі, і волатка паабяцала дзяўчыне ўзяць усё, што заўгодна з яе багаццяў. А вось што адказала ей маленькая дзяўчынка блакітная ружа. «Наўрад ці вы зможаце даць мне тое, што я хачу», – сказала блакітная ружа. «Таму проста адпусціце мяне. Я і так удзячна лёсу за тое, што засталася жывая». «Але ўсё ж такі чаго ты хочаш?» – не адступала волатка. «Я заўсёды марыла быць звычайнай дзяўчынай, а не гномам, недаросткам, але, відаць, ужо нічога не зробіш». Велізарная жанчына зарагатала так, што аж закалаціўся густы лес. «Кажаш, нічога не зробіш?» – насмешліва перапытала яна. «Ты пажадала самую простую рэч, якую я магу табе даць. У маёй пячоры ёсць чароўная крыніца. З яе п'юць усе волаты, каб стаць большымі і мацнейшымі, а табе дык хопіць аднаго глытка». Пячорная крыніца здалася блакітнай ружы сапраўдным вадаспадам, а пад ім раскінулася возера з люстраной вадой. «Добранька выкупайся ў сажалцы, перш чым піць з крыніцы», – параіла волатка. Вядома ж, для яе возера было толькі ўсяго сажалкай. А далей, у глыбіні пячоры, мая скарбніца. Калі нешта спадабаецца, бяры, мне нічога для цябе не шкада». Блакітная ружа зняла з сябе старэнькую сукенку і ўвайшла ў прахалодную ваду. Паплавала ў возеры ў волю, потым стала сушыць валасы на беразе. І тут здзіўлена застыла, разглядзеўшы сваё адлюстраванне. На паверхні была відаць дзяўчына цудоўнай прыгажосці. Тады блакітная ружа напоўніла далонькі вадой з крыніцы, зрабіла ўсяго толькі адзін глыток. Ёй зусім не хацелася ператварацца ў волатку. І раптам адчула, як яна расце і выцягваецца. Сукенка стала ёй кароткай, а драўляныя чаравікі не налезлі на ногі. Дзяўчыне ад радасці захацелася ў той жа момант бегчы ў свой родны гарадок, каб паказацца гаспадару і суседзям. Але потым яе ўсё-такі ахапіла цікаўнасць, што ж там у скарбніцы волаткі. Яна пайшла ўглыб пячоры і пры святле паходняў убачыла счарнелыя ад часу куфры з залатымі манетамі і фамільнымі пярсцёнкамі. Цьмяныя кароны і дыадэмы пакрыліся павуціннем. Мячы з дарагімі дзяржаннямі ніхто даўно не чысціў. «Каму яны належалі?» – падумала блакітная ружа. Гэтыя рэчы навявалі тугу, дзяўчыне не хацелася нічога браць адгэтуль. Але яркая пляма ў куце прыцягнула яе ўвагу. На адным з куфраў стаяў гаршок з ружай, у пялёстках якой нібы пасялілася неба. «Вось яна, тая самая кветка!» – узрадавалася дзяўчына. «Яе шукаў госць майго гаспадара. Выдатна! Цяпер я змагу дапамагчы беднаму хлопцу». А волатка вельмі здзівілася, даведаўшы, што з усіх скарбаў яе маленькая выратавальніца выбрала менавіта блакітную ружу. Што за карысць з такой дзіўнай кветкі? Яна распусцілася ў пячоры і, напэўна, пасінела тут ад холаду. Без святла. Звычайныя ружы куды прыгажэйшыя. А зрэшты, раз яна табе патрэбна, то забірай. Толькі я ўсё роўна не адпушчу цябе без кашалька з золатам і без добрага адзення, багатага адзення». З аднаго са сваіх куфраў жанчына выцягнула дзявочую сукенку серабрыстай парчы, якую не сорамна было б апрануць і прынцэсе. Блакітная ружа надзела яе замест старой, але ад упрыгожванню адмовілася, узяла толькі трохі грошы на дарогу. Волатка вынесла дзяўчыну з лесу і доўга махала ёй услед. Рамізнік прывёз блакітную ружу акурат дадому яе гаспадара.
Гаспадар не пазнаў сваю маленькую служанку. Ён вырашыў, што да яго завітала нейкая знатная дама, прыгожая, высокая, у багатым адзенні. А дзяўчына загаварыла з ім і паказала сваю старую сукенку, расшытую ружамі. «Цяпер, ружачка, табе трэба шукаць іншы дом», – з уздыхам сказаў гандляр. «Нягожа такой прыгожай дзяўчыне заставацца ў служанках». «Няправда», – запярэчыла блакітная ружа. «Я змянілася толькі знешне і не збіраюся падрабляцца пад каралеву. Да таго ж, як вы будзеце жыць без маіх страў». Яна пашыла сабе новую простую сукенку, а падарунак волаткі прыхавала для асаблівага выпадку. Ружу з блакітнымі пялёсткамі дзяўчына паставіла на падваконне у пакоі чакаць свайго часу. Хлопец, для якога яна здабыла гэту кветку, яшчэ не вярнуўся ў сваю вёску, і ніхто ж не ведаў, дзе ж яго шукаць. Блакітная ружа прыслужвала гаспадару так жа старанна, як і раней, але ўжо не чула кпінаў з боку суседзяў. Наадварот, дом гандляра цяпер пільнавалі залётнікі, а сама дзяўчына атрымлівала запрашэнні то на шпацыры, то на танцы. Але служанка не надта давярала тым, хто зусім нядаўна здзекаваўся з яе росту, і не спяшалася адмаўляцца ад ранейшага жыцця. Урэшце, малады чалавек, прыяцель гандляра, вярнуўся ў родныя мясціны. За час падарожжу ён знайшоў не адзін скарб, толькі блакітную ружу так і не прыдбаў. Ён пабудаваў сабе добры каменны дом, але пераборлівая прыгажуня ўсё яшчэ не згаджалася стаць яго жонкай. Тады хлопец вырашыў зладзіць для ўсіх святочны баль, каб хоць патанчыць са сваёй каханай. Пра гэты вечар даведалася і блакітная ружа. Яна вырашыла, што лепшага моманту для падарунка гэтаму хлопцу не будзе. Дзяўчына надзела сукенку, якая дасталася ёй ад волаткі, схавала ружу пад папяровым каўпаком і папрасіла гаспадара адвесці яе ў тую вёсачку. Усю дарогу блакітная ружа думала пра тое, што нарэшце яна зможа памагчы аддзячыць гэтаму хлопцу. І хай то яе ў вочы не бачыў, усё роўна, калі б ён не прыйшоў да гандляра яе гаспадара, не апынулася б дзяўчына ў густым лесе і не стала б такой, як зараз. Як толькі блакітная ружа ступіла на парог каменнага дома, усе госці пачціва расступіліся перад ёй. Яны вырашылі, што перад імі прынцэса або фея. Дзяўчына падышла да гаспадара дома і працягнула яму кветку. Але той нават не паглядзеў на скарб, які шукаў шмат гадоў. Блакітная ружа не паспела нічога сказаць, а хлопец адразу запрасіў яе на танец. Пара танчыла ўвесь вечар, а пра пераборлівую нявесту ўсе забыліся. Схапілася яна ды позна. Яе жаніх, здаецца, закахаўся ў незнаёмку з ружай. Занадта доўга прадзіралася прыгажуня да хлопца, чакаючы большага і большага, вось напрыканцы і страціла яго. Неўзабаве хлопец прапанаваў блакітнай ружы руку і сэрца. Вяселле не давялося чакаць доўга, таму што гэтая дзяўчына не стала падрабаваць ад яго подзвігаў і цудаў. Маладыя зажылі шчасліва ў новым доме, а кветку волаткі пасадзілі ў садзе ля самага вакна, каб любавацца кожны дзень блакітнай ружай. А пераборлівая нявеста пайшла наймацца служанкай да старога гандляра. Яна вырашыла, што гэты чалавек чараўнік, калі ў яго доме маленькая незграбная блакітная ружа ператварылася ў прынцэсу і ў прыгожую дзяўчыну. У надзеі стаць яшчэ больш прыўкрасней і атрымаць вялікія багацці, яна гатуе ежу, мые посуд і прыбірае смецце і да гэтага часу. Вось такая і павучальная, і прыгожая, і рамантычная казачка. Хачу сказаць, што ў гэтым зборніку «Надзея Ясмінска» ёсць яшчэ казкі, таксама прысвечаныя ружам.
Якім жа ружам? Пунцовая ружа і сад вядзьмаркі, жоўтая ружа і лясная чарадзейка, белая ружа і чорны рыцар, кармінавая ружа і кароль эльфаў, залатая ружа і чароўны калодзеж, чорная ружа і вандроўная музыка. Вось такія таямнічыя назвы гэтых казак. Я спадзяюся, сябры, што, паслухаўшы сёння мой аповед пра блакітную ружу, у вас будзе такое жаданне знайсці гэту кнігу ў бібліятэках або ў кнігарнях, хаця ў кнігарнях яе ўжо зараз няма, толькі дзе-небудзь знайсці, можа, на якім куфары, там, дзе людзі прадаюць свае кнігі. Я дзякую вам за ўвагу. Спадзяюся, што казка вам спадабалася, і вы на працягу лета абавязкова прачытаеце іншыя творы Надзеі Ясмінска. А я з вамі развітваюся і да новых сустрэч на маім канале «Казкі на канапе». Дзякую вам за ўвагу.